Знаёмцеся, гэта Нікаля і яго сябры. Мадам, ён спісвае. Гэта тлумачальная запіска. Хто яе напісаў? І яго бацькі. Раўней, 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 раўней. Досыць паўтараць сваё раўней! Ты мяне збіў з панталыку! Не жаніся ніколі. Добра. Жыццё было хаатычна ідэальным. Твой начальнік карыстаецца табой. Цудоўна. Я звольнюся, каб ты была задаволеная. Нікаля, мы будзем жыць у трэйлеры. Файна! Да гэтага. У мяне будзе малодшы брат. А які ў яго рост? Дзесьці такога памеру. Схавай свае цацкі. Гэта канец. Нікаля? Што адбываецца? Адчыні дзверы! Адчыні ідыёцкія дзверы! Упершыню па-беларуску. Французская камедыя па матывах серыі кніг «Маленькі Нікаля». Хутка на Гаварун-бай.